Владимир Дубока. Матчына парада. Тата і мама мелі трох дочак, а у суседзяў толькі сыночак. Дочкі цвілі, красавалі, як ружы. Той жа сыночак ля саду ўсё кружыць. Гляне ў старэйшай вочы, як зоркі, а ў сярэдняй, як песні гаворкі. Гляне малодшай стан тапалінка, вочы, як зоркі ў гэтай дзяўчынкі. Як заспяваюць сёстры ў садочку, быццам са срэбра звоняць званочкі. А калі пойдзе каторая ў танец, ножка ля ножкі прытопне і стане. Ой, не кажыце вы, добрыя людзі, хлопцава сэрца тугі не пазбудзе. Маці гаворыць: «Жаніся, мой сыне, зоркай ніколі нідзе не загінеш, зоркай уначы атуліць праменнем, пухам застане нават каменне». Пэўна ж, каторая сэрцу больш міла, маці да сына так гаварыла: «Мамачка, мама, прыгожыя яны ўсе, сам я не знаю, за якой я жаніўся. Выбери тую, любы мой сыне, будзеш то лепшы з іх гаспадыні, што не затопчы здабытак твой ботам, а павялічыць сваю работай. Гэта задача нялёгкая дужа, гляну-пагляну роўная ружа. Дам табе раду, маці гаворыць, гэту задачу вырашыш скора. Пойдзеш да іх ты ў хату выпадкам, будуць частунак ладзіць дзяўчаткі. Перапрасі іх, прабачце, суседкі, мне не патрэбна ніякіх наедкаў. Бульбы хацеў бы я гатаванай, наабіраць жа з вамі я стану. Тут, каб хутчэй згатаваць тую страву, возьмуцца разам яны ўсе за справу. Ты наглядай, як у тыя хвіліны будуць на бульбе зражаць шалупіны». Сын і зрабіў так, як радзіла маці. Быў на частунку ў гэтай ён хаце. Маці ў сына пасля і пытае: «Ну, раскажы мне, як робіць якая?» Старшая кроіць, як тлусты ад хлеба, нават здаецца болей, чым трэба. Дзеды сярэдні, дзе зрэжа, дзе кіне, так і кладзе на палову з лушпіню. Меншая быццамі стужкі рэжа, бульба яе, як яечка для ежы. «Вось, — кажа маці, — табе і гаспадыня. Сватайся смела да меншай, мой сыне».